Добрый дзень, шаноўнае спадарства. Сёння праграма «Мова на нова» паразмаўляе з асобаю, якая трывала і назаўсёды ўвайшла ў беларускую гісторыю і сталася сімвалам змагання беларусаў за сваю свабоду. Сёння з нагоды Дня роднай мовы і ў год, прысвечаны беларускай мове, мы размаўляем са спадарняй Святланай Ціхановскай. Добрый дзень, спадарня Святлана. Добрый дзень. Якое месца беларуская мова займае ў вашым жыцці? Ці часта вам даводзіцца ўвогуле размаўляць па-беларуску? Ва сённяшніх умовах я размаўляю нашмат часцей, чым рабіла гэта за ўсё сваё жыццё. Перш за ўсё, бо я апынулася ў беларускамоўным асяроддзі. Вакол мяне з'явіліся людзі, якія размаўляюць па-беларуску ўсё сваё жыццё. І гэта вельмі мяне натхніла. І больш таго, я разумею, як важна размаўляць на беларускай мове зараз, калі нам трэба ўзмацняць сваю ідэнтычнасць, калі нам пагражае гэты рускі мір. І я веру, што калі мы будзем моцныя ў сваёй роднай мове, ў сваёй роднай культуры, то ніякі рускі мір нам не страшны. Канешне, у мяне ёсць і свае цяжкасці з беларускай мовай, бо калі ты ўсё сваё жыццё размаўляў па-руску і недзе там краем вуха слухаў беларускую мову, то гэта цяжка, але ж жыццё ўвогуле нелёгкае. Гэта таксама такое выпрабаванне, гэта твая адказнасць. Ты разумееш, што ты перш за ўсё павінен перабароць гэта ў сабе і пачаць даваць прыклад астатнім. Вельмі шмат хто з людзей адзначае, што цягам апошніх гадоў у вас вельмі змянілася беларуская мова і вельмі паправілася. І яна гучыць вельмі цудоўна. Як вы вучыце беларускую мову? Што вам дапамагае ва ўдасканаленні ведаў? Якія, можа, у вас ёсць свае метады? Можа, вы нешта чытаеце ці слухаеце? Насамрэч, нейкіх такіх асабістых метадаў у мяне няма. Я бачу шмат прыкладаў вакол сябе, калі рускамоўныя беларусы пачынаюць размаўляць па-беларуску. Там той жа Нікіта Мелказёраў. І вось я гляджу ў інстаграме Лізу Ветраву, якая робіць вось такія спрэчкі сама з сабой. Я бачу, што паяўляецца шмат беларускамоўных ініцыятыў. І гэта вельмі натхняе, і табе трэба раўнацца з людзьмі. Я казала, што гэта вельмі цяжка. У нас ёсць такая замінка у беларусаў, што ты заўжды баішся зрабіць памылкі. І гэта сядзіць у цябе вельмі глыбока, і гэта той бар'ер, які трэба пераадольваць. Што мяне больш за ўсё дэматывуе, што калі я размаўляю па-беларуску, а потым я атрымліваю нейкі фідбэк, вось яна там націск не там паставіла, ці слова забылася. Вось думаю, людзі, мы зараз усе разам. Вы, наадварот, павінны натхняць астатніх. Вы павінны казаць, што усе робяць памылкі, гэта нармальна ў працэсе навучання. Мы ўсе вучымся размаўляць свабодна на беларускай мове. Калі я саромілася гэтага спачатку, але ж калі ты размаўляеш і ты забываеш нейкае слова, ты звяртаешся да залі, ці хто ў тваім асяроддзі, паправце мяне, і людзі там накідваюць словы, дапамагаюць мне, вось ты адчуваеш гэтую падтрымку, і я думаю, што я гэты бар'ер ужо пераадолела. Гэта, конечно, дрэнна казаць, што я ўжо не саромеюся гаварыць на беларускай мове, хаця я памятаю, як у маладосці, калі ты асабліва паміж моладзі недзе гавару па-беларуску, ці нейкае слова выкарыстоўваў, то казалі, ты што, з вёскі, ты дзеревня, то тады ты пачынаў сароміцца, што гэта я. Гэта нейка так было сорамна. Але ж калі я ўсё лета праводзіла ў вёсцы, дзе не была чыстая беларуская мова, была такая больш трасянка, але ж гэта было твоё асяроддзе, і ты там-сям слова вывучаў, гэта вельмі мне дапамагала. Больш чытаю спічаў на беларускай мове, асабліва там з беларускімі дыяспарамі. Вось я была пару дзён таму у польскім сейме, у польскім сенаце выступала і таксама давала спіч на беларускай мове. Зноў жа я паўтару, што вельмі важна зараз вось гэтую беларускую ідэнтычнасць узмацняць, і я адна з вас, беларусы, я разам з вамі раблю гэта. Раскажыце, калі ласка, як адбываецца ваша камунікацыя з дзецьмі? Вы размаўляеце па-беларуску? Ці яны таксама вывучаюць беларускую мову? Я думаю, што ў мяне сітуацыя асабістая, бо
напрыклад, у мяне старэйшы сын, ён з асаблівасцямі, і я вельмі доўга яго вучыла размаўляць хаця б на расійскай мове. І калі б уводзіць яшчэ адну мову, гэта было для яго нашмат цяжэй. І што адметна, калі мы апынуліся ў Вільні і калі мы больш пачалі сустракацца з беларусамі, вось упэўненымі ў тым, што нам трэба адраджаць беларускую мову, пачалі з дзеткамі больш гутарыць, то у іх праснулася вось гэтае пытанне, чаму мы не гаворым на беларускай мове, мы ж беларусы. І ось, дарэчы, учора я прыйшла дадому і бачу, што моя малодшая дачка глядзіць нейкі мульцік, але ж з украінскім перакладам, бо няма ў Нетфліксе беларускай мовы. Я кажу, а чаму ты глядзіш не па-расейску? А вось бо мова вельмі падобная на беларускую. Там я ведаю прывітанне, калі ласка. Я бачу, як у іх пачынаецца гэты інтарэс. І, канешне, я яго падтрымліваю. І час ад часу я дачцы сваёй перад сном чытаю менавіта беларускія кнігі, расейскія, англійскія, але ж вось каб хаця б яны, не знаходзячыся нават у беларускамоўным асяроддзі ўвогуле, яны гэтую мову чулі. І вось гэтыя пытанні, чаму мы не размаўляем, як гэтае слово будзе па-беларуску, вось задаюць пытанні. Вось гэты інтарэс, ён кропелька за кропелькай, я спадзяюся, што ён будзе ўзмацняцца, але ж я павінна даваць прыклад перш за ўсё сваім дзецям. Я заўжды кажу, вось зараз такі час, што ты заняты вельмі, але ж ты губляеш вось гэты момант, калі ты павінен дзецям даваць больш беларускасці. Я стараюся. А калі вы ўзгадваеце сваю школу, то які там быў узровень выкладання беларускай мовы? Чым вам запомніліся, можа, настаўнікі беларускай мовы? Што вось вы памятаеце са школы, звязанай з беларушчынай? У нас была агульная рускамоўная школа, але я добра памятаю сваю настаўніцу Шэйч Алена Васильевна. Спадзяюся, што і не будзе ніякіх праблем пасля гэтага. Была вельмі добрая настаўніца. І нават сярод астатніх настаўнікаў яна заўжды размаўляла на беларускай мове. Не пераходзіла, бо часам ёсць такія настаўнікі, што на перапынках размаўляюць усё роўна па-расейску. На беларускай мове размаўляла, і мы бачылі, што яна вось такой любоўю да яе ставіцца. І для нас не было гэта, для мяне добра не было гэта такой абязалаўкай. Там беларускую мову вучыць, я добра разумела, я вельмі граматна пісала, і у мяне ніколі не было з гэтым праблем. Але ж, напрыклад, што датычыцца гісторыі Беларусі, ось возьмем. Я памятаю, у нас было два падручнікі: гісторыя агульная і гісторыя Беларусі. Так вось падручнік па агульнай гісторыі, ён быў такі красачны, з малюнкамі. А падручнік па гісторыі Беларусі гэта вось адзін тэкст. Табе нават не хатылось, прачытаў нейкі параграф, пераказаў і забыў. І хаця ў нас і добры настаўнік быў, але ж вось не было прывіта вось гэтай любові да беларускай гісторыі. Вось гэта была абязалаўка, я памятаю. І насамрэч я зараз бачу, што я вывучаю і гісторыю Беларусі нанова. І вось гэта імёны Каліноўскі, Касцюшка, БНР, гэта ўжо прыходзіць да мяне зараз. Я думаю, што, конечно, шмат залежыць ад настаўнікаў, але і ад арыентаванасці школы. Не было мэты, можа, зацікавіць дзяцей. Гэта было такое, як а-ля фізкультура. Ось такі прадмет, хаця мы павінны былі экзамены здаваць па гісторыі Беларусі, але гэта быў такі вось больш цяжар, чым ахвота. А хто ваш любімы персанаж з беларускай літаратуры, ці можа з беларускіх казак? Можа, ёсць такая постаць? Дзед Барадзед. Гэта мы з калыханкі. Мы ўсе глядзелі калыханку, гэту песенку памятаем. Але ж, ведаеце, я разумею, што гэта вялікі прабел у маёй адукацыі, і я ўпэўнена, што ў адукацыі бальшыні беларусаў, калі вось няма нейкай персанальнай зацікаўленасці, то ты не будзеш, тады было такое разуменне, ты не будзеш сядзець і чытаць менавіта беларускія творы ці беларускія вершы. Трэба вывучыць на памяць, шлі вучылі і забывалі. Не было вось такого паразумення, што вось гэта нашыя героі, гэта нашыя аўтары. Ты не адчуваў гонар, што яны беларусы.
беларускі аўтар. Ось такое было стаўленне, яго трэба мяняць, бо трэба мяняць вось гэту беларускую годнасць. Ты павінен ганарыцца сваёй спадчынай, ты узахлёб павінен чытаць усё беларускае. Але ж мы раслі тады ў такіх умовах рускамоўных, і гэта ж лічылася нармальнасцю. І вось зараз прыходзіць гэтае усведамленне, што гэта неправільна. Але ж гэта працэс, і я ўпэўненая, што мы аднойчы прыйдзем да беларускамоўных школ, да гонару за тое, што мы асобная нацыя, што мы адрозніваемся, што мы не такія, як іншыя, і гэта будзе вельмі важная частка нашага жыцця. А вось вы згадалі пра гэткае стаўленне, якое было ў мінулым, пра тое, што ўсіх беларускамоўных людзей ці людзей, якія гаварылі з нейкім элементам беларускай мовы, адразу ахрышчвалі як вясковыя, калгаснікі і гэтак далей. Я таксама чуў нават ад сваіх бацькоў, што ў 70-е, 80-е гады людзей з моцным беларускім акцэнтам называлі крыстамі, нібыта як крысціянамі адгэтуль гэта бралася. Вось такое стаўленне да іх было вельмі грэблівае, нейкае такое з-пад ілба. Часам мне здавалася раней, што гэта вынікала з нейкіх натуральных умоваў, бо, вядома, вёска, яна заўсёды менш адукаваная, можа, там менш сродкаў ёсць, а вось горад, ён можа глядзець звысоку на вёску. Але цяпер, у часы вайны, я задумваюся, ці гэта не былі праявы нейкага такога каланіялізму, нейкага імперскага стаўлення да людзей іншых, якія проста не належалі да культурнага асяроддзя расейскага. Я думаю, што так і было, але ж гэта ніхто аб гэтым тады не думаў. І вось гэта навязвалася, што гэта вёска, што гэта як красты, што год за годам людзі русіфіцыраваліся. Не было ў нас нейкага маяка, за якім можна было ісці менавіта ў сваёй нацыянальнай ідэнтычнасці. Напрыклад, сярод пакалення нашых бацькоў не было такога грэблівага стаўлення, бо яны ўсе з вёскі, яны не крытыкавалі адзін аднаго, што ты там, як у вёсцы гаворыш. А вось ужо ў моладзі, у нашым пакаленні такое было. І гэта ж, і каб вярнуць беларускую мову у Беларусь, у насельніцтва, павінна хаця б адно пакаленне прайсці поўнасцю беларускамоўнай адукацыі. І толькі тады мы можам казаць пра адраджэнне беларускай мовы. Але ж гэта адказнасць кожнага чалавека. Я бачу, што зараз гэтыя адносіны да беларускай мовы яны змяняюцца, гэта мяне вельмі цешыць. Мы зноў кажам пра годнасць і гонар. Калі мы адчулі сябе беларусамі, то мы асобныя, мы не частка вялікага рускага міру. Вось гэта дало нам той штуршок, што беларускамоўным быць патрэбна. Не тое, што модна, там былі нейкія часы, мне потым расказвалі ў Менску, калі было модна гаварыць па-беларуску, я гэтага у Мікашэвічах не адчувала ніколі. Это розныя светы, мы павінны разумець сталіца і правінцыя, але ж я бачу, як пішуцца беларускамоўныя мультфільмы, знімаюцца. Калі нейкія гульні, квізы робяцца на беларускай мове. Калі робяцца YouTube-каналы, тик-токі на беларускай мове, гэта ўсё распаўсюджванне, гэта вельмі важна, бо людзей не прымусіш вывучаць мову па загаду. Людзі павінны сабе ўсвядоміць, што гэта я беларус, і гэта важна перш за ўсё для мяне. І калі вакол ты бачыш астатніх такіх жа, гэта ты частка нечага вельмі моцнага. Я спадзяюся, што мы маштабіруем гэтыя працэсы беларусізацыі, і мы, напрыклад, зараз спрабуем размаўляць з Netflix, каб хаця б з'явіліся беларускія субтытры. Потым можна гаварыць пра беларускі пераклад фільму, бо зараз адчыняеш Netflix, там паявілася украінская мова, нам таксама гэта трэба рабіць. Вось, напрыклад, як папулярызаваць беларускую мову сярод дзяцей. Вось калі з'явіцца больш дзіцячых блогераў на беларускай мове,
больш беларускамоўнага кантэнту, нейкія беларускія гульні, мультфільмы, кнігі. Вось толькі тады нашы дзеці пачнуць размаўляць не па прымусу. Нам недавно падаравалі кнігу Андрэя Скурко, вершы, там творы з-за кратаў, падаравалі гэтую кніжку, і мы пачалі чытаць. Да, не ўсё зразумела, там словы патрэбна тлумачыць, але мы павінны праз гэта прахадзіць разам за сваімі дзеткамі. Гонар бярэ, калі я бачу, як шмат песен беларускамоўных з'яўляецца. І нават калі тая ж Маргарыта Леўчук, яна так спецыяльна каверкае, да, гэтую мову, але ж всё адно яна беларуская. Людзі праз Маргарыту таксама далучаюцца да беларускай мовы. Ці там Наві Бэнд той жа самы. Людзі пачалі слухаць беларускамоўныя песні, бо гэта далучанасць вось да беларускага грамадзянства, і гэтым зараз людзі ганарацца. Мне асабіста вельмі цікава, але таксама, думаю, нашым гледачам будзе вельмі цікава, якія ж ёсць любімыя словы беларускія Святланы Ціхановскай, а можа нейкая прымаўка ці прыказка беларуская? Беларускія прымаўкі. Ну, напрыклад, я можа не ўспомню дакладна, як гэта гучыць, але ж больш маўчыш, больш пачуеш. Вось гэта я памятаю, і дзядуля мой вельмі аптымістычны чалавек, заўжды загляне сонца і ў наша ваконца. Цудоўная гэта прымаўка, якую таксама распаўсюджвалі нашыя дзеячы на пачатку 20-го стагоддзя. Было нават выдавецтва «Загляне сонца ў наша ваконца» ў Пецярбургу, правда? Спадарыня Святлана, сёлетні год прысвечаны беларускай мове. У нашых умовах, калі ідзе вайна, калі таксама сядзяць палітвязні ў турмах у Беларусі, калі шмат чаго дзеецца ў лёсах людзей, беларусаў па-за межамі, Беларусь, якія не могуць паехаць да сябе на бацькаўшчыну, пабачыцца з блізкімі, чаму менавіта выбраная была беларуская мова? На фоне ўсіх іншых падзеяў і праблемаў, якія існуюць у беларусаў. Я думаю, што адраджэнне усяго нацыянальнай ідэнтычнасці, культуры, мовы – гэта наш прыярытэт. Бо ўсё астатняе будуецца на гэтым, на належнасці сябе да нацыі. Ось зноў я паўторю, гэта гонар і годнасць. Толькі тады беларусы змогуць лічыць сябе нацыяй, калі ў іх будзе мова агульная, калі будзе усведамленне, што гэта наша культура. Мы павінны вылучыць сябе як нацыя, адарвацца ад Расіі ўжо раз і назаўжды. То мы не нейкая прылада ці апендзікс да Расіі, мы асобная нацыя, мы павінны гэтым ганарыцца. Гэта тое, што аб'ядноўвае. Бо вельмі шмат пытанняў, яны могуць выклікаць нейкія дыскусіі, пагадненні, але ж вакол беларускай мовы, па беларускаму нацыянальнаму адраджэнню ўсе згодныя. І зараз мы павінны шукаць тое, што нас не раз'ядноўвае, аб'ядноўвае. Дзякуй вялікі за гэтую размову. І я б хацеў яшчэ у рамках падсумавання сказаць, што літоўская мова мае сваю дзяржаву, украінская ды польская таксама, а ў беларускай мове ёсць толькі мы. І мы маем яе, нашу родную беларускую мову. Таму будзем спадзявацца, што ўрэшце яна стане і нашай дзяржаўнай мовай у вольнай незалежнай Беларусі. Дзякуй вялікі. Сапраўды дзяржаўнай. Дзякуй. Жыве Беларусь. Жыве вечна.